Прыярытэтную швейную машынку ў маркі «Зінгер» затрымалі віцебскія мытнікі. Грамадзянін Латвіі атрымаў яе ў спадчыну, спрабаваў вывезці за межы Беларусі, але не задэклараваў. У выніку машынку легендарнай амерыканскай фірмы канфіскавалі. Распачаты адміністрацыйны працэс. Наш карэспандэнт Вольга Шмаргун разбіралася, у чым каштоўнасць старой швейнай машынкі. Інцыдэнт адбыўся ў пункце мытнага афармлення Бегосава. Вадзіцель легкавога аўто, грамадзянін Латвіі, заявіў, што не вязе праз мяжу прадметы, якія патрабуюць дэкларавання. Аднак супрацоўнікі мытні знайшлі ў яго аўтамабілі швейную машынку «Зінгер». Рарытэт даследавалі ў мытнай лабараторыі і высветлілі. Машынка зроблена больш за 100 гадоў таму, а значыць адносіцца да катэгорыі культурных каштоўнасцяў. І каб правезці яе праз мяжу, неабходны спецыяльны дазвол. Швейная машинка была произведена более 100 лет назад, поэтому она является культурной ценностью. А культурная ценность при вывозе за пределы Евразийского экономического союза вывозится на основании заключения полномоченного органа. В данном случае Министерство культуры Республики Беларусь. Распачаты адміністрацыйны працэс і да рашэння суда рарытэт перадалі ў Віцебскі абласны краязнаўчы музей. У яго фондах 3 швейныя машынкі легендарнай амерыканскай фірмы. Гэта рэчы, перададзеныя ў дар гараджанамі і асабліва дарагія ім, якія рука не паднялася прадаць. Не так даўно яны экспанаваліся падчас выставы «Вышыўка» ў інтэр'еры, а зараз ляжаць на паліцах музея. Теперь они уже становятся историей. По каким признакам мы определяем предмет, что он очень важен, уникален? Это в первую очередь его редкость. Это год выпуска. Это лица, которые были связаны с этим предметом, когда он бытовал в какой-то семье. В связи с этим он становится еще более значителен, более важен. Самое ценное в том, что машинка могла долгое время вести стежок, не запутывать. Имея такую машинку в мастерской, либо даже дома, это можно было без проблем на ней работать, работать и работать. Каштоўнасць такіх экспанатаў у іх унікальнасці. Гэта рэчы, што перажылі розныя этапы гісторыі. Акрамя таго, зараз «Зінгеры» не выпускаюць увогуле. Дзесяцігоддзямі швейная машынка «Зінгер» абрастала міфамі і легендамі, і большасць з іх з налётам містыкі і авантурызму. Была такая гісторыя, быццам бы самыя першыя машынкі, усяго некалькі серый з пэўнымі серыйнымі нумарамі былі сабраныя з дэталяў, што ўтрымлівалі паладзій. Гэта каштоўны метал групы плацінавых. Ёсць яшчэ такі міф. Пасля рэвалюцыі ў Расіі эмігранты пераплаўлялі золата ў форму швейнай машынкі, фарбавалі ўсё гэта ў чорны колер, каб без праблем перавезці праз мяжу. Такіх машынак было зроблена каля 300. Дзякуючы такім міфам, актыўны пошук залатых «Зінгераў» пачаўся ў 90-е гады мінулага стагоддзя. На рынку такая машынка каштуе ад 100 да некалькіх тысяч долараў, у залежнасці ад года выпуску і ступені захаванасці. Рарытэт, затрыманы віцебскімі мытнікамі, дарэчы, не ў самым лепшым стане. У ім амаль адсутнічае ўнутранае начынне і ўвесь нажны прывад. Вольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебск.